пчаліная сям'я не разраілася, выдаляў лішнія матачнікі і пакінуў толькі адзін у вуліку, але заўважыў кляшча варова. У мяне з сабой быў і спелы матачнік, і я яго ўскрыў. І адтуль выйшла гатовая матка. Я вырашыў, што гэта знак лёсу. Паспрабую вярнуцца да вуліка і даць ім іхнюю ж матку. Бо магло так стацца, што ў адзіным пакінутым матачніку быў клешч варова.